Спакон вяку нам засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна нам ласкай матчынай. Добрый день, дорогие гости! Я витаю вас у краезнавчым музеі Цясноўскай сярэдняй школы імя Фелікса Эдмундовича Дзяржынскага і прапаную вам наш аповед на тэму «Тры прычыны зазірнуць у музей». Музей – гэта найперш гісторыя. У нашым музеі дыхае літаральна ўсё. У музеі можна убачыць і нават патрымаць у руках прадметы хатняга ўжытку мінулых стагоддзяў. Сярод іх мясцовае народнае адзенне, вышываныя і тканыя вырабы, сярпы, жорны, качалкі, кадакі, збанкі і іншыя экзатычныя рэчы, што прыцягвае сучасных наведвальнікаў заглянуць у наш музей. Многае з таго, што можна ўбачыць у музеі, створана рукамі вяскоўцаў. Яно простае ў выкарыстанні, але адначасова і зручнае ў штодзённым жыцці. Яркай асаблівасцю нашага музея з'яўляецца намітка, асаблівы галаўны ўбор ручніковага тыпу, элемент беларускага жаночага касцюма, рэдкі экспанат музеяў Беларусі. Такі галаўны ўбор быў ва ўсіх славянскіх народаў, але захаваўся больш за ўсё ў беларусаў, асабліва на Палессі. Намітку ў наш музей даравала праўнучка мясцовай жыхаркі Альберты Вялічка. Намітка з'яўлялася атрыбутам маладой замужняй жанчыны. Яна ўяўляла сабой тканіну з тонкага, адбеленага льнянога палатна, шырынёй да 45 сантыметраў і даўжынёй да 3 метраў. Спосабы павязвання былі самыя разнастайныя. Мастацтва заключалася ў тым, што 3-метровае палатно патрэбна было так павязаць вакол галавы, каб гэта канструкцыя не развязалася. Вось тут у нас змешчаны некаторыя прылады працы гаспадара і гаспадыні. Звернем увагу на прылады працы гаспадара. Піла – рэдкі экспанат, які выкарыстоўваўся ў гаспадарцы ў 13-15 стагоддзі. Пілой пілілі цвёрдую драўніну з дубу і вязу, якая выкарыстоўвалася для вырабу бочак, кадак, маслабоек і другіх рамёстваў у нашай мясцовасці. А вось трэцяя прычына, якая прыцягвае наведвальніка заглянуць у наш музей. Гэта прылады і праца гаспадыні. Нягледзячы на цяжкія ўмовы жыцця, на непасільную працу, беларусы не страцілі пачуцця прыгажосці. Вышыўка на святочным адзенні, ткацтва, вязанне шыдэлкамі і пруткамі сведчыць аб высокім гусце народа. Беларускіх майстроў запрашалі нават у Петербург і Маскву. Матэрыялам для ткацтва служылі ніткі, ільняныя, пяньковыя, суконныя, воўну давалі авечкі, яе мылі, часалі, потым пралі. За льном было клопату больш, яго рвалі ўручную, аббівалі і слалі, паднімалі, вязалі ў снапы, сушылі, мялі, трапалі і толькі пасля гэтага пралі. Кожная дзяўчына павінна была ўмець прасці і ткаць. Кожная маці марыла аб такой дачушцы-працаўніцы. І вырасталі з іх таленавітыя працаўніцы, вышывальшчыцы і ткачыхі. У ручнікі і настольнікі убівалі яны блакіт нябёсаў беларускіх, краскі лугоў лясоў, сінь рэкаў і азёраў.